Адкрыты конкурс па стварэнні памятнага знака ў гонар брэсцкай Бібліі быў аб'яўлены ў маі. Было даслана 10 эскізных варыянтаў. Перамогу атрымаў праект мінскага скульптара Антона Нечапарука. Ён прапанаваў устанавіць памятны знак у выглядзе раскрытай кнігі з адбіткам ілюстрацыі брэсцкай Бібліі і датай яе выдання. Это идея сделать такую книгу, обращенную к небу, то есть открытую. Ведь мы ставим памятник не просто книге, а это символ знаний, которые передаются из поколения в поколение. Ведь знание – это всегда свет, знание – то, что делают нас людьми. Брэсцкая Біблія – одно з самых якасных і цікавых выданняў 16 стагоддзя на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Фаліянт быў выдадзены ў брэсцкай друкарні ў 1563 годзе. Усяго ў свеце захавалася каля 70 яго экземпляраў. На жаль, у Брэсцкай вобласці поўнага выдання няма. У абласной бібліятэцы захоўваецца толькі каля 100 сторонок оригинала. Не каждый город может похвастаться, что его символом является именно книга, и тем более Библия. Ведь в старину считалось, что если в каком-то городе издана Библия, этот город уже богоизбран и богоспасаем. Поэтому возвращение Библии в Брест, я считаю, вообще каким-то таким знаковым событием, пусть даже пока в виде памятника. Вяртанне ж самой Бібліі ў Брэст стала б знакавай падзеяй у гісторыі горада і самым вялікім падарункам яму да тысячагоддзя. І сёння гарадскія ўлады працуюць над тым, каб вярнуць фаліянт на радзіму. Я не буду скрывать, что мы ведем переговоры с частными коллекционерами, чтобы тот общественный фонд, который мы создали к тысячелетию города, выступил заказчиком или спонсором вот этого уникального события, которое, надеюсь, произойдет к тысячелетию. Я держал в руках эту книгу и хочу сказать, уникальные гравюры, уникальное состояние, уникальная энергетика. Это энергетика того города, который мы должны вернуть в том числе и в 21 век. Мяркуецца, што ўстаноўлены памятны знак брэсцкай Бібліі падштурхне грамадства і ў першую чаргу моладзь да вывучэння гісторыі. Сама скульптура мае прыкладны характар, яна лакальна раздае Wi-Fi. Паблізу яе ўладальнікі гаджэтаў могуць выбраць падключэнне Брэст Бібл, а потым перайсці ў браўзер, дзе размяшчаецца інфармацыя аб брэсцкай Бібліі на розных мовах. У далейшым рэсурс будзе насычаны звесткамі і аб іншых турыстычных аб'ектах горада. Людмила Салзна, Миколай Ковалёў, тэлерадыёкампанія Брэст.